Дзе знайшоўся былы беларускі прэм'ер-міністр, пра якую катастрофу міжволі сказаў Лукашенка і якія сумныя лічбы прадэманстравалі беларускія чыноўнікі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Цікавыя навіны з'явіліся пра былога прэм'ер-міністра Беларусі Сергея Румаса, які збягаў у Англію ад лукашэнкаўскага КДБ. Лукашенка зняў яго з пасады прэм'ера ў пачатку лета 2020 года, фактычна перад самымі выбарамі. І далей сітуацыя развівалася вельмі цікава. Падчас маршу 2020 года Румас намякнуў на падтрымку народа, выклаўшы селфі з жонкай на фоне пратэстоўцаў. І ўжо праз некалькі месяцаў у былога прэм'ера пачаліся вялікія праблемы. Папаўзлі нават чуткі пра яго затрыманне КДБ. Тады спецслужбы трэслі кіраўнікоў буйных прадпрыемстваў, некаторыя з якіх былі блізкімі да Румуса людзьмі. Праўда, пазней з'явілася інфармацыя, што сілавікі заняліся гэтай справай яшчэ вясною 2020 года. Прасцей кажучы, менавіта цікавасць спецслужбаў прывяла і да звальнення з пасады прэм'ер-міністра і да далейшых нягодаў. Тое фота, можа, таксама троху нашкодзіла, але ўсё ж не яно было галоўнай прычынай праблемаў чыноўніка. У любым выпадку Румас вырашыў адсядзецца ў спакоі за мяжой і на нейкі час з'ехаў у Лондан, дзе жыве адзін з яго сыноў. Па нашай інфармацыі, былы прэм'ер спрабаваў знайсці сабе прыстойную работу ў Англіі і Расіі, але ў адным месцы яму не хапіла кампетэнцыі і сувязяў, а ў другім моцнай пратэкцыі. І ў выніку Румас атрымаў пасаду ў назіральнай радзе расійскага сельскагаспадарчага банка, прычым хлебнай яе не назавеш, бо ставак аплаты па такой пасадзе не ўстаноўлена, і грошы, як правіла, атрымліваюць тыя, у каго лепшыя адносіны з акцыянерамі, у дадзеным выпадку з расійскай дзяржавай. У Беларусі ж былога прэм'ер-міністра браць на работу асцерагаюцца, не разумеючы будучай рэакцыі на гэта з боку органаў. Таму хоць Румас і праслізнуў міма турмы, але моцна страціў у грошах і амаль што абнуліў сваю наменклатурную вагу. Сёння асноўнае месца працы Сергея Румаса дарадца таварыства з абмежаванай адказнасцю Прыма Медгруп. Гэта бізнес ягонай жонкі Жанны Румас, якая валодае ў Мінску невялікім медыцынскім цэнтрам. Прычым варта адзначыць, што Сергей Румас не мае медыцынскай адукацыі, а з'яўляецца вопытным фінансістам, чыім кампетэнцыям відавочна ціснавата ў сціплым сямейным медцэнтры. Падобна, што іншай работы Румас у Беларусі знайсці проста не можа ў сілу ранейшых падзей. Праўдападобна, што Лукашенка даў дабро на тое, каб былы топавы чыноўнік мог спакойна вярнуцца ў Беларусь і не баяцца арышту. Прычынай такой міласці магло стаць наступнае. Сергей Румас самая значная фігура з беларускага чыноўніцтва, якая аказалася за мяжой у разгар супрацьстаяння Лукашэнкі з беларускім народам. Прычым у той момант Румас разумеў, што ён адназначна ў апале, і калі б далучыўся да апазіцыйных структур, гэта б было гучным крокам. Але ў выніку ў палітыку ён так і не пайшоў, палічыўшы за лепшае бяспеку ўласнай сям'і ў Беларусі. Дамовіцца з лукашэнкаўцамі, вярнуцца на радзіму і захаваць свабоду ў яго атрымалася, але развіцця яму ўжо не даюць. А Лукашенка сёння заняўся прамысловасцю. У яго прайшла чарговая вялікая нарада, куды сабралі больш за 250 чалавек, і чыноўнікаў, і сілавікоў, і дырэктараў прадпрыемстваў. Здавалася б, што можа быць цікавага на такой нарадзе, але ж калі ўважліва паслухаць Лукашэнку, то добра бачны абсалютны правал яго сістэмы. І агульныя высновы кантраверсійныя. Маўляў, працуеце добра, але кепска. Тыпу крызісу і няма, але аб'ёмы выпуску прадукцыі падаюць. Экспорт у Афрыку і Азію недастатковы. І гэтак далей. Галоўная задача, па словах Лукашэнкі, цяпер гэта імпартазамяшчэнне. І тут логіка зразумелая, каб вытворчасць не залежала ад санкцый. Поэтому я жду от вас сегодня конкретных предложений, как будем исправлять ситуацию. Але ж далей весялей. Лукашенка, калі агучваў некаторыя лічбы, прагаварыўся пра катастрафічны стан на некаторых беларускіх прадпрыемствах. Проста паслухайце гэты момант. Только на 12% в 2023 году был загружен Минский подшипниковый завод. Калі што, гэты падшипнікавы завод хоць і не гігант, але вялікае прадпрыемства. Там працуе каля 2000 чалавек. Але працы для іх няма, бо 12% загрузкі гэта проста катастрофа. І гэта толькі адзін прыклад, а колькі такіх яшчэ па ўсёй Беларусі. Прычым сам Лукашенка агучвае такі парадокс. Цяпер, аказваецца, ідзе мадэрнізацыя гэтага завода, якая прывяла да яшчэ большага тупіка, бо праз гэта кошты выраслі настолькі, што нават беларускія прадпрыемствы закупаюць не прадукцыю таго завода,
завода, а замежную, бо яна значна таннейшая. Ды што там падшипнікі, калі Лукашенко абураецца, што нават трактары Беларусь лічыць за лепшае купляць за мяжой. Толькі ў мінулым годзе купілі за 1000 імпартных трактароў, а гэта на хвіліначку 40 мільёнаў даляраў. Таксама падаюць аб'ёмы паставак у Расію. Усё менш прадаецца туды і тых самых трактароў і атлантаўскіх халадзільнікаў. Объемы экспорта холодильников, морозильников еще вчера востребованных сократились почти в 2 раза. Что мешает продавать продукцию? Китай, Индия и прочее. Так вы привыкаете к конкуренции. Конкуренция будет только усиливаться. Дошли до того, что систематически возникают простои, а людей отправляют в вынужденные отпуска. Мы теряем рынок. Почему? Хаця, чаго чакаць, калі Лукашенко на той жа нарадзе вось так выказваецца пра вытворчасць на беларускіх заводах. Реализация продукции. Произвести хорошо. Это мы умеем кое-как. Качественно, некачественно, дорого, дешево произвели. Но главный вопрос – реализовать продукцию и получить деньги. Прычым адначасова з гэтым Лукашенко здзіўляецца. А як жа так у нас пачаліся праблемы з якасцю? Несмотря на то, что более 90% продукции идет на рынок России, мы теряем там позиции по традиционным белорусским товарам, которые всегда пользовались спросом за свои качества и надежность. Мне докладывают, что сегодня отечественная продукция уступает аналогам как по цене, так и по качеству. По цене еще объяснимо, но почему по качеству? Ну і высновы ў Лукашэнкі, як звычайна, чаканыя. Вінаватыя ва ўсім чыноўнікі і кіраўнікі заводаў. Таму пачынаецца старая песня. Спытаю з усіх жорстка, ну і гэтак далей па тэксту. Але ж Лукашенко ўжо 30 гадоў абураецца начальствам, якое сам і прызначае, але ж нічога не мяняецца. Ну, звольніць ён пару-тройку дырэктараў і чыноўнікаў. Можа, нават і пасадзіць. Дык наступныя будуць так жа працаваць, бо галоўная праблема тут зусім не ў іх. Что делать, в общем, понятно. Почему тормозим? Почему не делаем? Сумныя лічбы сённяшняй Беларусі. Шлюбаў становіцца ўсё менш, але колькасць разводаў не падае. У 2013 годзе ў Беларусі было зарэгістравана 87 000 шлюбаў, а ў 2023 ужо ўсяго толькі 56 000. Такім чынам, за апошнія 10 гадоў колькасць шлюбаў зменшылася аж на 36%. Прычым бяруць шлюб беларусы даволі позна. У сярэдняй пары жаніху амаль 29 гадоў, а нявесце 26. За той жа час лічба разводаў змянілася зусім нязначна, усяго толькі на 6%. Ды і ўвогуле, згодна з апошнімі даследаваннямі, Беларусь адзін з сусветных лідараў сумнага рэйтынгу разваліўшыхся шлюбаў. Па колькасці разводаў нашая краіна знаходзіцца на 6-м месцы ў свеце. Вышэй толькі Мальдывы, Казахстан, Гуам, Расія і Малдова. Карма ў дзеянні. Асудзілі бізнесмена, які раней здымаўся ў прапагандысцкім фільме супраць Віктара Бабарыкі. Гаворка пра Гамельчука Навума Каца, гендырэктара Цэнтра бізнес-развіцця, які да гэтага валодаў абутковай фабрыкай Батычэлі. У 2020 годзе Кац удзельнічаў у прапагандысцкім фільме супраць Віктара Бабарыкі. Ён абвінаваціў экс-кіраўніка Белгазпрамбанка ў дзеяннях, якія прывялі да закрыцця абутковай фабрыкі. Хоць на самай справе фірма Каца проста пратэрмінавала выплаты па крэдытах. Цяпер жа Каца асудзілі за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Праўда, што далі бізнесмену штраф альбо суткі, пакуль невядома. Сотні тысяч даляраў у пустату, ну альбо на любоў да Лукашэнкі. Журналісты партала «Зеркала» паглядзелі, колькі грошай чыноўнікі злілі на так званую патрыятычную акцыю пад назвай «Мы разам нас мільёны». Гэта былі канцэрты праўладных артыстаў на прадпрыемствах і ў навучальных установах. Аказалася, што на любові да Лукашэнкі поп-спевакі і спявачкі някепска зарабілі. Напрыклад, за выступ Юнэ Шабасавай было закладзена 3200 рублёў за 4 песні. За выступ Жанет 6000 рублёў за тыя ж 4 песні. А сёстрам Груздзевым адсыпалі па 1050 рублёў за 3 кампазіцыі. Іншым, больш вядомым, ну ці больш блізкім да ўлады спевакам, заплацілі яшчэ больш. Пратэжэ мільянера і алігарха Шакуціна спявачка Алёна Ланская зарабіла 10,5 тысяч рублёў за 7 песен. Ірына Дарафеева 12 тысяч рублёў за 8 песен. А вядучая БТ і былая сяброўка Лукашэнкі Паліна Шуба за правядзенне 10 мерапрыемстваў атрымала 5,5 тысяч рублёў. І ўсе гэтыя грошы, як вы разумееце, бюджэтныя. Агулам на гэтае сумнае свята патрыятызму сышло больш за 660 тысяч беларускіх рублёў, а гэта 200 тысяч даляраў.
Ну і пакуль Лукашенко наракае на якасць і кошты беларускай тэхнікі, гэтая самая тэхніка працягвае гарэць на вуліцах. Прычым цяпер ужо на беларускіх. У Брэсце проста падчас руху задыміўся аўтобус МАЗ. Што здарылася незразумела, але абышлося без пацярпелых. Паведамляецца, што спрацавала сістэма аварыйнага пажаратушэння. Пагоня са стралянінай адбылася на Гомельшчыне. Жлобінскія даішнікі заўважылі жыгулёнак, які віхляў па дарозе туды-сюды. Патрабаванні спыніцца кіроўца праігнараваў, таму міліцыянты аж некалькі разоў стрэлілі ў паветра стабільнай зброі. Ці спрацавала гэта, ці то жыгулёнак выпадкова з'ехаў у кювет, але ж у выніку машына спынілася, а кіроўца і пасажыры разбегліся хто куды. Праўда, усіх хутка адлавілі, і аказалася, што за рулём быў 18гадовы хлопец, які не меў правоў на кіраванне аўто. Цяпер на яго склалі аж 7 пратаколаў, а таксама адправілі ў ізалятар. Хлопцу пагражае штраф ці суткі яшчэ і за непадпарадкаванне міліцыі. А ў Віцебску блогер пацікавіўся ў мясцовых жыхароў, колькі грошай ім трэба на месяц для камфортнага жыцця. Тут нагадаем, што Віцебшчына, нават па афіцыйных даных, амаль што самы небагаты рэгіён. Сярэдняя зарплата там да выліку падаткаў складае каля 1700 рублёў. Горш толькі ў Магілёўскай вобласці. Паслухайце, колькі хочуць зарабляць віцебчукі і параўнайце са сваім доходам. 1200 для комфортной жизни на ДСК. Так, это 500 долларов как минимум. 500 долларов как минимум. 1005. 1005 рублей? Ну, с машины нет, 1003. Ну, может, 1003. 1003 для комфортной жизни на ДСК. Ну, более-менее так. Месяц. 1500. А вы как скажете? Вы как скажете? Ну, как пенсионерка, 1000. 1000. 1200. 1200, и было бы хорошо на ДСК. На все хватало бы. Да. Да, в месяц. И обеспечиваю жену, да? Ну, наверное, да. 3. 3 это старт. рублей. Ну да. 4-5 тысяч. 4-5 тысяч рублей. Вот. Я считаю, это нормально. разумный ответ, абсолютно, Правильно? да, абсолютно. Это ни много и ни мало. Да. Считаю, это нормально. Потому что люди ходят... Чтобы что-то себе купить, позволить себе что-то нормальное купить. Не вот это вот на рынке, да? А Да. вот хорошие кроссовки рублей за 200, да? Да, да, да. Какие-то джинсы хорошие. Соглашусь с вами. Правильно? Да. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.